На вуліцы Ратушовай у варшаўскай Празе знаходзіцца касцёл Ларытанскай Маці Божай. Яго унікальнасць у тым, што пабудаваны па сутнасці вакол ларытанскай капліцы, якая сімвалізуе частку дома з Назарэта, дзе Марыя атрымала ад архангела Гаўрыіла паведамленне, што стане маці Ісуса Хрыста, нарадзіла і выхавала яго. У капліцы знаходзіцца фігура Маці Божай у багатым аздабленні. Гэтая скульптура была перанесена ў празкі касцёл з разбуранага храма ў Камёнку і вядома з 13 стагоддзя. А яе папярэдніца з 1811 года займае святое месца ў варшаўскім касцёле святой Ганны. Капліца і касцёл пабудаваны ў сярэдзіне 17 стагоддзя і былі першымі на Празе, таму адлюстраваны на гербе гэтага раёну. Касцёл Ларытанскай Божай Маці на варшаўскай Празе прайшоў праз войны і разбурэнні, але зараз прадстаўлены ў адноўленым выглядзе і сімвалізуе не толькі рэлігійныя традыцыі, але таксама і гісторыі, як і Польшчы, так і гэтага варшаўскага раёну. Дарэчы, культ Ларытанскай Божай Маці праявіўся і на тэрыторыі цяперашняй Беларусі. Так што, калі хочаце даведацца, пішыце ў каментарах.